У жыцці саліста знакамітых песняроў Леаніда Барткевіча было ўсё: беднае дзяцінства, раптоўная слава, армія прыхільніц, нешчаслівыя шлюбы са скандаламі і здрадамі, а таксама шматгадовая эміграцыя і трыумфальнае вяртанне ў Беларусь. Многія лічаць яго другім пасля Мулявіна, іншыя ж называюць фрыкам і фантазёрам, які пад канец жыцця стаў прыдумляць неверагодныя гісторыі пра раман з Пугачовай ці сяброўства са Шварцнегерам і Трампам. Зараз мы раскажам, кім насамрэч быў Леанід Барткевіч. Я не привык о себе думать хорошо, потому что кажется, что все не так, все мало, все. Ну, я не люблю ни голос свой, ни как-то. Видимо, у меня самокритика главное место занимает. Не потому, что я рисуюсь или еще чего-то. Просто я не считаю себя тем, кем бы я хотел быть. Гэтыя поўныя роспачы словы заслужаны артыст БССР Леанід Барткевіч сказаў у праграме, якая выйшла за 7 месяцаў да яго смерці ў верасні 2020 года. Гастролі, якія і так даваліся хвораму на дыябет спеваку ўсё цяжэй, сталі немагчымымі праз закрытыя каранавірусам межы. На радзіме ж славутаму песняру спяваць не давалі, бо ў Беларусі мог існаваць толькі дзяржаўны ансамбль, а іншым, якія быццам грыбы пасля дажджу паўзнікалі пасля смерці Мулявіна, актыўна перакрывалі паветра. У выніку немагчымасць спяваць і зарабляць стала апошняй, але далёка не адзінай драмай у жыцці артыста. Спасибо большое. Леанід Барткевіч нарадзіўся 25 мая 1949 года. За 2 месяцы да нараджэння сына ад ваенных раненняў памёр бацька малога, якому было ўсяго 23 гады. Смерць мужа стала вялікім патрасеннем для яго цяжарнай жонкі Валянціны, і яна нарадзіла раней за тэрмін. Немаўля было неданошаным і слабым. Дактары давалі невялікія шанцы, але дзякуючы мацярынскай любові хлопчык змог адужаць. Маці хацела назваць сына Леанардам, але савецкія пісары ёй адмовілі, заявіўшы, што такога імені не існуе, таму імя трохі змянілі і малы стаў Леанідам. У сваіх інтэрв'ю Барткевіч часта расказваў, што ён нашчадак славутага роду Радзівілаў. Многія з яго недобразычліўцаў лічылі гэта адной са шматлікіх выдуманых гісторый, якія спявак пачынаў травіць пасля некалькіх чарак спіртнога. Тым не менш, сярод яго сваякоў сапраўды ёсць вядомыя дзеячы. Так, стрыечным дзедам Леаніда Барткевіча з'яўляецца Пётр Крачэўскі, які стаяў ля вытокаў беларускай дзяржаўнасці і быў старшынёй рады БНР. Але малы Лёня наўрад ці ведаў пра Крачэўскага і пра тое, кім той яму даводзіцца. Ён жыў жыццём звычайнага савецкага дзіцяці, але вельмі адаронага. У 2 гады ён навучыўся чытаць, любіў маляваць, а таксама скончыў музычную школу па класе трубы. Барткевічы пры гэтым туліліся ў аднушцы на мінскай вуліцы Васняцова і выжывалі на адну сціплую зарплату бухгалтаркі трактарнага завода. Пасля 8 класа хлопец паступіў у архітэктурны тэхнікум. Там плацілі стыпендыю, і падлетак змог фінансава дапамагаць сваёй маці. Падчас вучобы Барткевіч працягнуў займацца музыкай і на хвалі папулярнасці розных вакальна-інструментальных ансамбляў стварыў свой пад назвай «Залатыя яблыкі», назва якога была адсылкай да расказа амерыканскага фантаста Рэя Брэдберы. Яшчэ адна легенда з жыцця спевака – гэта яго дыпломны праект у тэхнікуме. Ён сцвярджаў, што з'яўляецца аўтарам кінатэатра «Кастрычнік» у цэнтры Мінска і што ідэю ў яго скралі, калі ён з'ехаў у Амерыку. Што з гэтага праўда, а што не, да канца не зразумела, бо будынак пабудавалі яшчэ ў першай палове 70-х, а ў Злучаныя Штаты Барткевіч эміграваў нашмат пазней. Афіцыйна архітэктарам «Кастрычніка» лічыцца Валянцін Малышаў, але гэта не перашкаджае паралельна існаваць версіі, што знакаміты будынак насамрэч прыдумаў саліст песняроў.
Дарэчы, у славуты ансамбль Леонид Барткевич трапіў выпадкова. Уладзіміру Мулявіну ў яго ансамблі былі патрэбныя новыя галасы, і ён хадзіў па канцэртах розных аматарскіх калектываў. Так аднойчы ён натрапіў на выступ залатых яблыкаў, а на наступны дзень пазваніў на працу яго салісту. Барткевич, які ў 70-м годзе быў дробным архітэктарам, падумаў, што яго разыгрываюць калегі і проста паслаў суразмоўцу. Ну и такая история, что он позвонил мне на работу. Его голос был очень похож, у меня друг там работал тоже. Ну, один к одному просто. Я думал, это он, я говорю, Толик, пошел ты. Ну и все, он трубку кинул. А потом я к нему пришел, к Толику, говорю, ты мне звонил? А у них как раз было собрание, а как он мне мог звонить? Он говорит, нет. Слушай, я говорю, по-моему, Мулявіна послал. Аднак Мулявіна гэта не спыніла, і праз агульнага знаёмага ён усё ж данёс маладзёну, што яго чакаюць на праслухоўванні. Для Барткевіча яно прайшло трыумфальна. Назаўтра заснавальнік песняроў асабіста прыехаў па яго на працу, і кар'ера архітэктара на гэтым скончылася. Ужо праз 2 дні новы саліст ансамбля спяваў спецыяльна напісаную пад яго песню «Александрына» у калоннай зале Маскоўскага дома саюзаў. Іншым бокам раптоўнай славы стала армія прыхільніц, якія пераследавалі песняроў па ўсім саюзе. Барткевіч, хоць і быў выхаваны строгай маці-каталічкай, успрымаў гэта часткай сваёй працы. Цытата. «Гэта ж артыстычнае жыццё. Нічога страшнага. У тыя гады секс для мяне быў проста спортам, цікавым баўленнем часу. Гастролі, гатэлі, шампанскае». Таму не дзіўна, што вельмі хутка у салодкагалосага артыста з'явілася першая жонка. На гастролях у Краснадары за кулісамі ён заўважыў маладую прыгажуню. 18-гадовая Вольга Шумакова не змагла купіць білет на канцэрт, але ж дзяўчыну пусцілі пастаяць за сцэнай. Леонид Барткевич называў Шумакову той самай каралевай, пра якую ён заўсёды марыў. Дзяўчына, дарэчы, на момант знаёмства з артыстам была замужам, але ж муж быў у арміі, і саліст песняроў нават дапамог Вользе напісаць яму развітальны ліст. У 1973 годзе ў маладых нарадзіўся першы сын Аляксей, і яго, як ні дзіўна, назвалі ў гонар бацькі, бо быць Лёням Барткевічу не падабалася, і Мулявін з астатнімі калегамі ласкава называлі спевака проста Лёшам. Сям'я яўна была не галоўным у жыцці знакамітага артыста. Паралельна з нараджэннем сына ў Маскве ў яго з'явілася новая юная прыхільніца па імені Ірына, якая прасіла Леоніда Барткевіча зрабіць ёй дзіця. Пікантнасці гэтым стасункам надаваў той факт, што дзяўчыне было ўсяго 15 гадоў, а яе кавалеру 24. Сам ён успрымаў уласныя здрады натуральна і ўсяляк іх апраўдываў, але калі ў жонкі Вольгі з'явіўся каханак, то спевака гэта раніла так моцна, што некалькі дзён ён проста піў. З самага дна Барткевіча выцягнула яшчэ адна жанчына, славутая гімнастка Вольга Корбут. Чатырохразовая алімпійская чэмпіёнка любіла песняроў, а ў 76-м годзе савецкія гімнасткі і знакаміты ансамбль апынуліся ў адным самалёце, які ляцеў у Амерыку. А Ольга сидела одна, прямо в конце салона, и я напротив. И она подошла ко мне и говорит, а чего, говорит, вы так грустите? Вот я тоже говорю, давайте, может, вместе погрустим. И мы с ней разговаривали часов 7 о жизни. И в конце она мне сказала, ну, говорит, что касается меня, я, конечно, я или вообще никогда не выйду замуж, или если я выйду, то только не за спортсмена и не за артиста. У наступны раз спявак і спартсменка пабачыліся толькі праз год, а калі Корбут прыехала ў Мінск і зноў пазваніла свайму прыяцелю, высветлілася, што той сядзіць дома і залівае гарэлкай здраду сваёй жонкі, якая ў той момант знаходзілася на курорце разам з сынам. Пасля гэтага гімнастка прыехала да яго ў кватэру і проста засталася, а па вяртанні Вольгі Шумаковай здарылася трагікамічная гісторыя. Открываю дверь, вхожу.
Смотрю, стоит женщина У вас дома? у меня дома. Причем вид у нее такой, как будто у меня мысль сразу такая мелькнула. Думаю, боже, неужели Леня так низко пал, что вот ему приспичило, и он поехал на вокзал, и там первую попавшуюся вот привел домой. Я не узнала ее. Я вхожу, вот мысль такая возникла. Я говорю, ладно, раз уж вы здесь, давайте знакомиться. А она, я Ольга Корбут. Вот тогда до меня дошло. Па словах першай жонкі, Барткевіч патлумачыў усё тым, што Корбут яго калега па працы, і яна некалькі дзён пражыла ў сям'і, як нічога і не было. Але ж у выніку спявак з гімнасткай сабралі рэчы і з'ехалі ў аднушку яго маці. Вяселле згулялі ў студзені 1978 года, прычым адказных за цырымонію прызначаў асабіста Пятро Машэраў. На ўзроўні кіраўніцтва БССР узгадняліся ўсе дэталі, ад праграмы і да меню. Суперзорак эстрады і спорту жанілі больш за 150 чалавек, а за музычную частку адказваў тады яшчэ малады гурт з назвай «Верасы». Самай знакамітай пары краіны Машэраў прапаноўваў 4-пакаёвую кватэру на вуліцы Танкавай, але ж маладым яна не спадабалася. Тады спартсменку з мужам пасялілі на Камсамольскай вуліцы непадалёк ад стадыёну «Дынама». Гэта быў дом для супрацоўнікаў КДБ, і Барткевіч пасля расказваў, што спецслужбы цягам 5 гадоў нібыта за ім сачылі. Здавалася, што жыццё песняра ідзе сваім парадкам. У 79-м у яго з Корбут нарадзіўся сын, якому далі незвычайнае і рэдкае для Савецкага Саюза імя Рычард. У тым жа годзе Барткевіч атрымаў званне заслужанага артыста БССР, але ж неўзабаве спявак нечакана сышоў з песняроў і паступіў на рэжысёра ў знакаміты ГІТІС – Інстытут тэатральнага мастацтва ў Маскве. Катэгарычна супраць спалучэння кар'еры з вучобай быў Мулявін, таму Барткевічу давялося пакінуць ансамбль. Как раз нам вручили звание, ну и мы от Машерова ехали. И я говорю, Володя, я хочу в ГИТИС поступить. Моя всю жизнь мечта, там, это кино, театр. Он говорит, ну, тогда выбирай, говорит, или песняры, или ГИТИС. Ну, я, конечно, обиделся. Спявак пасля расказваў, што сапраўднай прычынай яго сыходу было з'яўленне ў песнярах маладога Валерыя Дайнекі, які нібыта сапсаваў атмасферу ў калектыве. Той, у сваю чаргу, за словам у кішэню не лез, і Барткевіча таксама шчыра недалюбліваў. Па словах Дайнекі, заслужаны артыст звольніўся пасля таго, як яму далі паслухаць запіс яго голасу на адным з канцэртаў. Маўляў, зразумеў, што больш у ансамблі яму няма чаго рабіць. Акрамя вучобы на завочным аддзяленні ГІТІСа, у Леаніда Барткевіча працягваліся амурныя прыгоды з той самай масквічкай Ірынай. У 70-х ён браў дзяўчыну з сабой на гастролі і расказваў усім, што абавязкова з ёй ажэніцца пасля разводу. У выніку ж Барткевіч закахаўся ў Корбут, але здолеў захаваць фанатку ў якасці палюбоўніцы, тым больш спевака яна літаральна абагаўляла. У выніку ў 1980-м Ірына нават нарадзіла яму сына Аляксея. Барткевіч расказваў, што разам з Вольгай Корбут сустракаўся з маскоўскай каханкай і яе сынам, але тая сказала, што ёй ад спевака нічога не патрэбна і аліментаў яна таксама патрабаваць не будзе. Пазней дзяўчына выйшла замуж за іншага і дала сыну прозвішча Айчыма. Пра тое, хто з'яўляецца яго сапраўдным бацькам, Аляксей Памеранцаў даведаўся толькі ў сярэдзіне 2010-х, калі яго разам з маці падманам запрасілі на жоўтае тэлешоу НТВ. Туды таксама прыехаў і Барткевіч, але ж нічым гэта не скончылася. Спявак прызнаваў, што ў яго ёсць пазашлюбны сын, але стасункаў з ім ён не падтрымліваў. У 80-х Леанід Барткевіч паралельна з вучобай выступаў у кіеўскім ансамблі Мальвы. Разам з мужам працавала і Вольга Корбут. Перад канцэртамі яна выходзіла на сцэну і паказвала розныя гімнастычныя практыкаванні. Пазней былога песняра ўзялі на беларускае радыё, спачатку музычным рэдактарам, а пасля і салістам. У 1989 годзе славутая пара прыняла нечаканае рашэнне пераехаць у Злучаныя Штаты. Корбут доўга запрашалі працаваць у Амерыку, дзе яна заставалася вельмі папулярнай. Пасля Чарнобылю за акіян бацькі спачатку адправілі сына Рычарда, дзе ён жыў у спевака Данчыка, а праз некаторы час і самі перабраліся з канцамі.
У Савецкім Саюзе ўжо поўным ходам ішла перабудова, і Барткевіча Скорбут утрымліваць на радзіме ніхто не стаў. Гэты 10гадовы амерыканскі перыяд – крыніца неверагодных гісторый. Першыя 2 гады Барткевіч нідзе не працаваў і спрабаваў вучыць англійскую мову, а пасля займаўся шыкоўным асабняком, які сям'я зняла ў Атланце. У той час, як у Злучаных Штатах спявак быў нікому невядомы і яго талент быў незапатрабаваны, Вольга Корбут і па заканчэнні кар'еры была зоркай. Яна трэніравала ў сваёй зале, здымалася ў тэлешоу і няспынна заводзіла знаёмствы з амерыканскімі селебрытіс. Так, па словах Барткевіча, вялікім сябрам яго сям'і стала Марыя Шрайвер, жонка Арнольда Шварцэнеггера і пляменніца прэзідэнта Злучаных Штатаў Джона Кеннеді. Адным з прыхільнікаў Вольгі Корбут, як сцвярджаецца, быў мільярдэр Дональд Трамп. Ён нібыта запрашаў яе з мужам на сваю вілу і падарыў гімнастцы пярсцёнак з брыльянтам у 6 карат. Хапала і іншых гісторый, у якія было цяжка паверыць. Напрыклад, Леанід Барткевіч неаднаразова расказваў, як яго прывезлі на Гаваі ў дом гітарыста Бітлз Джорджа Харрысона, дзе беларус тут жа скарыў яго песняй з назвай «Ой, цвітёт каліна в поле у ручья». А Стывен Спілберг нібыта зняў адзін са сваіх фільмаў, перапрацаваўшы сцэнарый Барткевіча. Нягледзячы на ўсе гэтыя прыгоды, спеваку ў Амерыцы было вельмі няпроста. Прывыкшы да славы і абажання публікі, на чужыне ён фактычна працаваў мужам Вольгі Корбут. Грошы ж прыносіў невялікі бізнес фатаграфічных крам. У канцы 90-х Барткевіча стала моцна прыгнятаць папулярнасць жонкі. У іх з Корбут заставаліся добрыя сяброўскія стасункі, але ж каханнем гэта назваць ужо было складана. Кахаў жа Барткевіч зусім іншую жанчыну. Яшчэ ў Мінску ён пазнаёміўся з дзяўчынай па імені Святлана, прычым на момант знаёмства ёй было ўсяго 15 гадоў, а спеваку ўжо 35. Барткевіч прызнаваўся, што ўвесь час у Амерыцы ён не мог выкінуць Святлану з галавы і тэлефанаваў ёй кожны раз, калі яму было цяжка на душы. У 1999 годзе ў Злучаныя Штаты Амерыкі прыехаў Уладзімір Мулявін. Незадоўга да таго з песняроў са скандалам сышоў амаль увесь калектыў. Салісты і музыканты, сярод якіх былі Валерый Дайнека, Уладзіслаў Місевіч і іншыя, доўга трывалі алкагалізм кіраўніка, але ж у нейкі момант не вытрымалі і стварылі свой уласны ансамбль. У Амерыцы Мулявін пражыў месяц і прапанаваў Леаніду Барткевічу вярнуцца ў песняры дзеля юбілейных канцэртаў. Той, стомлены жыццём у ценю Вольгі Корбут, узяў і пагадзіўся, тым больш, што іх шлюб дэ-факта даўно ўжо разваліўся. Мне стало очень скучно. И потом мне надоело то, что я был муж Тэтчер. А это кто? А это, говорит, музыкант русский, говорит, он муж Ольги. А муж, ну і все. Першы выступ абноўленых песняроў са старым вакалістам здарыўся на фестывалі «Залаты шлягер» у Магілёве. Пасля таго, як Барткевіч праспяваў «Александрыну» і «Бярозавы сок», за кулісамі ён расплакаўся і вырашыў, што больш у Злучаныя Штаты ён не вернецца. Лишь только подснежник распустится в срок, лишь только приблизятся первые грозы, на белых стволах появляется сок. То плачут березы, то плачут березы. Адразу па вяртанні спявак напісаў сваёй сяброўцы Святлане. Ён думаў, што тая ўжо даўно замужам, але ж дзяўчына была адзінокай. Іх бурлівыя стасункі працягваліся ўсяго месяц, але гэты перыяд Барткевіч называў найлепшым часам у сваім жыцці. Кім была гэтая загадкавая каханка, артыст не расказваў. Вядома толькі, што дзяўчына працавала заводчыцай сабак. Удзел у юбілейным туры ў выніку расцягнуўся для Барткевіча на некалькі гадоў. І гэта было лагічна, бо ў Амерыцы яго асабліва ніхто не чакаў. Вольга Корбут знайшла сабе новага маладзейшага на 17 гадоў мужа і пераехала з ім у іншы дом, а сына Рычарда пасадзілі ў турму за тое, што ён на каляровым прынтары надрукаваў пачку несапраўдных даляраў. Па сканчэнні тэрміна хлопца дэпартавалі ў Беларусь. Некаторы час ён жыў у Мінску разам з бацькам, а пасля паехаў у Расію, дзе завёў сям'ю. Леанід Барткевіч у некаторых інтэрв'ю з роспачу прызнаваў, што сын яго чаканняў не апраўдаў.
14 мая 2002 года Уладзімір Мулявін трапіў пад Мінскам у жудасную аварыю. Ён атрымаў цяжкую траўму хрыбетніка, застаўся паралізаваны і праз 8 месяцаў памёр. Барткевіч спадзяваўся, што кіраўніцтва ансамблем пяройдзе да яго, але ж Міністэрства культуры прызначыла галоўным Валерыя Скаражонка. Пакрыўджаны Барткевіч сышоў і заснаваў свой калектыў, а ў 2004 грымнуў у прэсе чарговай сенсацыяй. Тады 55-гадовы спявак ажаніўся з 19-гадовай мадэллю Тацянай Радзянка, прычым дзяўчына ўжо была цяжарнай. Аднойчы яна прыйшла на канцэрт песняроў у родным Мазыры і пазнаёмілася з іх салістам. Яны абмяняліся тэлефонамі і схадзілі ў кафэ. Барткевіч паабяцаў дапамагчы з паступленнем у Ін'яз, і ў выніку ўсё скончылася шлюбам і нараджэннем сына Крысціяна. Для сваёй трэцяй сям'і спявак пабудаваў пад Мінскам 400-метровы дом, прычым праект намаляваў сам, згадаўшы сваю маладосць. Артыст зарабляў гастролямі па былым Савецкім Саюзе, але са старасцю ператварыўся ў фрыка, які апранаўся неадпаведна ўзросту і пачаў раздаваць скандальныя інтэрв'ю. Так, у пэўны момант Барткевіч стаў расказваць пра раман з Алай Пугачовай, які здарыўся на гастролях у Францыі ў сярэдзіне 70-х, а таксама пра тое, што прымадонна нібыта хацела выйсці за яго замуж. Калі некаторыя былыя калегі песняра заявілі, што ўсё гэта трызненне, то ён прыдумаў новую версію. Маўляў, гэта сама Пугачова забараніла казаць пра іх інтрыжку. Вядома, каб не раўнаваў Максім Галкін. Акрамя таго, Леанід Барткевіч шмат рэфлексаваў з нагоды сваіх шлюбаў і ў выніку прыйшоў да высновы, што ў разводах былі вінаватыя яго жонкі. Але ён прызнаўся, што больш за астатніх кахаў усё ж Вольгу Корбут. Былы муж нават прысвяціў ёй цэлую кнігу, але выявілася, што некаторыя раздзелы песняр перапісаў у іншых аўтараў. Так, да крыўднай мянушкі фантазёр дадалася і іншая – плагіатар. Дарэчы, пад канец жыцця Барткевіч казаў, што піша яшчэ одну кнігу, але выйсці яна мусіла ўжо толькі пасля яго смерці. Вы сейчас пишете, насколько я знаю, новую автобиографическую книгу, и вы сказали, что разрешите ее издать только после вашей смерти. Что ж там такого шокирующего будет, что вы не хотите сейчас? Просто много правды, правда. Очень много всякого, чего в интервью сказать просто некрасиво. Трансляваў Барткевіч і класічныя наратывы пажылой постсавецкай зоркі. Маўляў, на тэлебачанні не перашкодзіла б цэнзура, бо сучасных артыстаў немагчыма слухаць. З часам стала адчувацца і гіганцкая розніца ва ўзросце паміж Барткевічам і яго жонкай. Артыст быў супраць таго, каб Тацяна працавала і лічыў, што яна павінна прысвячаць сябе дому і гадаванню сына, пакуль ён катаецца па гастролях. Гэта прывяло да таго, што сужэнцы афіцыйна развяліся, але Тацяна Радзянка казала, што ў адносінах з ужо былым мужам нібыта нічога не змянілася. У 2020 годзе ў разгар пандэміі праз немагчымасць зарабляць Барткевічу давялося прадаць свой вялікі загарадны дом, за які ён усё яшчэ выплочваў крэдыт, і пераехаць у больш сціплую кватэру ў Мінску, дзе бракавала мэблі і тэхнікі. Жыў ён адзін, без сям'і, бо ў спевака не было дзе начаваць. Што тычыцца палітычных поглядаў, то Леанід Барткевіч лічыў сябе чалавекам сваёй радзімы. Кумірам артыст называў Іосіфа Сталіна, але добра адгукаўся і пра Лукашэнку. Казаў, што ён з тых талентаў, якія нараджаюцца раз на 100 гадоў. Да таго ж, малодшы сын Барткевіча вучыўся разам з унукам кіраўніка Беларусі. Аднак у той жа час пасля выбараў 2020 года Барткевіч прызнаваўся, што разумее, чаму моладзь пратэстуе супраць нязменнай улады. Сам ён быў за сумленныя выбары, але катэгарычна супраць розных майданаў. Апошнія дні Леаніда Барткевіча ахутаныя мноствам таямніц. Як пісала жоўтая прэса, ён заліваў гарэлкай адзіноту і незапатрабаванасць, а таксама перажываў за сына Рычарда, які нібыта зноў трапіў за краты праз наркотыкі. Жонка Тацяна ўсё адмаўляла і сцвярджала, што клапацілася пра Барткевіча як і раней. Калі яму стала кепска, то 2 дні 71-гадовы спявак адмаўляўся ехаць у бальніцу, а калі выклікалі хуткую, то было ўжо позна. У Барткевіча адмовілі ныркі, і 13 красавіка 2021 года ён памёр. Ангельский голос проводили в вечность. Беларусь простилась с легендарным песняром
заслуженным артистам Беларусі Леонидом Барткевичем. Развіталіся заслужаным артыстам у будынку філармоніі, да якой некалі былі прыпісаныя песняры. З Петербурга прыехаў сын Рычард, якога трагедыя моцна зблізіла з апошняй жонкай бацькі і яго малодшым сынам. Вольга Корбут паслала вянок, а першая жонка на развітанне не паехала. Знакамітага песняра пахавалі на ўсходніх могілках Мінска, дзе ляжаць Уладзімір Мулявін і Пятро Машэраў, якія сыгралі ключавыя ролі ў яго жыцці. Аднак на алеі ганаровых пахаванняў месца для Барткевіча не знайшлося, і яго магіла знаходзіцца амаль на ўскрайку. Праз гэта ў медыа нават з'яўляліся дзіўныя артыкулы пра тое, што свой апошні прыстанак славуты спявак знайшоў каля сметніцы і што абураныя фанаты патрабуюць ад Лукашэнкі яго перапахаваць. Зразумела, што далей жоўтых сміг гэтая ініцыятыва не зайшла. Ну а тая самая праўдзівая біяграфія Леаніда Барткевіча, якая мусіла выйсці ўжо пасля яго смерці, так і не пабачыла свет. Магчыма, кніга змагла б патлумачыць прыроду яго дзіўных учынкаў. Чаму, маючы ўсё, славу, грошы і жаночую увагу, ён да канца жыцця так і не змог здабыць асабістага шчасця.